пасярэднік паміж мінулым і будучыняй. Так чытачы кажуць аб новым зборніку Зінаіды Дудзюк. Яго героі – вялікія постаці ў беларускай літаратуры і гісторыі. Читач з насалодай читае гэта, тому што гэта правдзіва, гістарычна, дакладна і аўтар апраўдвае надзеі чытача. Скарына, Касцюшка, Гусоўскі – героі кнігі, але не толькі яны. Побач з вядомымі свету асобамі і людзі звычайныя. Зінаіда Іосіфаўна ў сваёй творчасці аберагае, ахоўвае святло беларускай літаратуры. І сапраўды ўсе яе творы вельмі глыбокія, вельмі грунтоўныя, рознапланавыя і унікальныя па сваёй сутнасці. І гэта мы бачым таксама ў кнігі гістарычныя драмы. Драма – асноўны жанр твораў, які ўваходзяць у зборнік. А ў іх сапраўдныя драмы канкрэтных людзей. У фокусе момант жыцця, калі кожны стаіць перад выбарам, складаным і драматычным. Это люди заслуговывают того, как про их писать и писать и писать. Потому что это приклад служения своей земли, своему народу, своей культуры, своему слову. Донести то, что доносит скорына веды. И наша задача доносить эти веды. Про минулое, про историю, про свои символы, про своих героев национальных. Это наша задача. Калі мы гэтага не будем рабіць, то хто зробіць? Гісторыя, чалавек, час. Галоўная тэма творчасці Зінаіды Дудзюк – гэта тое, што яе хвалюе. Я не гісторык. Вот зацікавіць мяне нешта, нейкая дата, нейкае прозвішча, нейкі чалавек. Я пачынаю шукаць матэрыялы, і калі назбіраецца дастаткова, каб падзяліцца з чытачамі, я і дзялюся. Это наши людзі. Я нічого не выдумляю амаль. Акрамя таго, што трэба, каб звязаць. І ці нейкія падзеі, там, якія былі, ввесці на сваіх герояў ды падзеі. Папулярызацыя беларускай гісторыі, беларускай культуры – мэта творчасці пісьменніцы. Таму што, кажа Зінаіда Дудзюк, развіццё падзей праходзіць па спіралі. І важна, каб людзі не паўтаралі свае памылкі. Тацяна Калакольцева, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».